Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Вы чулі, што сказана: не чужалож, а я кажу вам, кожны, хто з пажадлівасцю глядзіць на жанчыну, ужо учыніў з ёй чужалоства ў сваім сэрцы. Калі правае вока тваё спакушае цябе, вырві яго і адкінь ад сябе, бо лепей табе, калі загіне адзін з тваіх членаў, чым усё цела тваё будзе кінута ў гіену. І калі правая рука твая спакушае цябе, адсячы яе і адкінь ад сябе, бо лепей табе, калі загіне адзін з тваіх членаў, чым усё цела тваё пойдзе ў гіену. Сказана: калі хто адпускае жонку сваю, няхай дасць ёй разводны ліст. А я кажу вам, кожны, хто развядзецца з жонкаю сваёю, акрамя як з прычыны распусты, той даводзіць яе да чужалоства, а хто ажэніцца з разведзенаю, той чужаложыць.